день, я рада вітаць вас у Нацыянальным гістарычным музеі Рэспублікі Беларусь. Мяне зовут Евгения, і сёння мы працягваем знаёмства з самымі таямнічымі экспанатамі нашага музея са скарбамі. Адправімся з вами у 10-е стагоддзе. Праз нашу тэрыторыю праходзіць знакаміты шлях з варагаў у грэкі. Шмат гандляроў прыплываюць на нашыя землі. Часта гэта былі госці з поўначы, грозныя вікінгі, якія безумоўна пакінулі тут свой след. Вяртаемся ў пачатак 21-го стагоддзя. Тады археолагі і выявілі цікавы скарб на полі каля вёскі Брылі Барысаўскага раёна Мінскай вобласці. На гэтым месцы знаходзілася пераправа войскаў Напалеона праз раку Беразіну падчас вайны 1812 года. Спачатку у абалоне ракі былі выяўлены моцна пашкоджаныя часам фрагменты мяча з краіны франкаў. Але побач амаль уся тэрыторыя была пад водамі Беразіны. І вось у 2002 годзе ўзровень вады ў рацэ моцна знізіўся і з'явілася магчымасць абследаваць затопленыя пляцоўкі. Знойдзены клад быў рассыпаны авальнай плямай каля 2-3 метраў на глыбіні 30-35 сантиметраў. У скарб, акрамя франкскага мяча, уваходзіць 290 срэбных арабскіх манет, якія завуцца дырхемы, фрагмент шыйнай грыўны своеасаблівага упрыгожвання ў выглядзе спіралькі і набор 10 гірак для ўзважвання срэбра. Самая старая манета адчаканена ў 742 ці ў 743 годзе, а найноўшая ў 890 ці ў 891. На жаль, меч пасля рэстаўрацыі змушаны былі спакаваць у спецыяльны чахол, каб захаваць гэты важны прадмет, і зараз ён знаходзіцца ў фондах. Чаму ж вікінг пакінуў такі скарб? Навукоўцы кажуць, што брылёўскі клад быў падарункам багам. У старажытных германцаў і скандынаваў існавала традыцыя прыносіць ахвяру багам у абмен на іх дапамогу. Пры гэтым меч ламаўся ў некалькіх месцах, што рабіла яго непрыдатным для будучага выкарыстання. Прыходзьце ў Нацыянальны гістарычны музей Рэспублікі Беларусь, калі будзе такая магчымасць, каб даведацца пра розныя клады з месцаў нашай краіны. Да пабачэння!